Сёлета выдаўся дажджлівы год, аднак у ранейшыя часы нашы продкі, наадварот, спрабавалі выклікаць дождж, маючы для гэтага цэлы арсенал абрадавых дзеянняў. Напрыклад, на Палессі доўгі час быў распаўсюджаны звычай араць раку, каб пайшоў дождж. Увогуле, абворванне для выклікання дажджу было пашыранае, бо абворвалі і калодзеж, і цэлую вёску. Каб выклікаць дождж, шлі таксама да закінутых калодзежаў і крыніц, ачышчалі іх, ставілі побач крыж, вешалі іконы. Выкарыстоўвалі мак, які кідалі ў калодзеж, альбо рэшата, праз якое лілі воду. Бытавала і аблівіха, калі адзін аднаго аблівалі вадой з крыніцы, альбо возера і альбо ракі. Унікальным досведам падзялілася з супрацоўнікамі Веткаўскага музея жыхарка вёскі Несімкавічы Чэчэрскага раёна Лідзія Васильевна Кузьмякова. Яна распавяла пра спробы выклікання дажджу, сярод якіх наступныя. Калі дажджу ўжо даўно няма, так што аж зямля засыхае, то збіраюцца бабы-ўдовы вызываць дождж і робяць так званы абыдзённік. То бок бярэцца кусочак звычайнага льну, яго трэблюць, мнуць, прадуць, запраўляюць у кросны, каб саткаць абыдзённік. Гэты абыдзённік рэжуць і вешаюць каля калодзежа, і тады ідзе дождж. Альбо таксама жанчыны ўпрагаліся ў барану і цягнулі яе супраць плыні ў рацэ метраў 10. Затое сёлета араць раку не давядзецца, бо дождж ідзе праз дзень.